Чаму Лукашенко крычыць на чыноўнікаў і каму пагражае турмой? Якія раптоўныя праблемы здарыліся ў Святланы Ціхановскай, а таксама які эксперымент пачынае беларуская міліцыя? Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. Лукашенко прыгразіў губернатару турмой, пахваліўся тым, як трымае руку на пульсе і прызнаўся, што яму стала кепска. Сёння ў Віцебску прайшла анансаваная раней нарада па развіцці рэгіёна, і мерапрыемства абяцала быць вогненным, бо Лукашенко даўно скардзіўся на Віцебшчыну, сітуацыя ў якой патрабавала неадкладных мер. У выніку можна сказаць, што чаканні ад нарады апраўдаліся, бо губернатару Суботіну прыгразілі турмой, а чыноўнікаў абвінавацілі ў хлусні і сабатажы. Для дэманстрацыі сумнай сітуацыі ў Віцебскай вобласці Лукашенко расказаў пра падзеж жывёлы, і гэты паказчык у паўночным рэгіёне проста зашкальвае. Мы анализируем ситуацию в Витебской области, я об этом вам доложу сейчас. Она печальная, она хуже, чем где-либо. И даже по тем вопросам, которые для меня запредельны и неприемлемы, как падеж скота. У вас 140% рост, по-моему, к уровню прошлого года, Андрей Иванович, к уровню прошлого года, да? Это для меня неприемлемо. У іншых сферах таксама няма чым пахваліцца. Прадпрыемства Віцебскдрэў спынілася, а знакаміты Белвест назбіраў 300 мільёнаў рублёў даўгоў. За апошнія гады аб'ёмы вытворчасці ў рэгіёне знізіліся, а мясцовыя арганізацыі амаль 1300 разоў звярталіся па дзяржпатрымку. У той жа час, паводле справаздач, у рэгіёне нібыта растуць даходы насельніцтва і забяспечанасць жытлом. Витебщина просто утонула в массе пустых обещаний, впоследствии неподтвержденных делом. Могу вспомнить и красных коров в Устье. Там вот Герасим мне доложил, что у вас, Владимир Алексеевич, и у вас даже там не все в порядке. И вакцины ваши, Белвит Унифарма, и Аршанский мясокомбинат, который ваш губернатор предлагает отдать в Минскую область агрокомбинату Дзержинский. Позорники. У лічбах чыноўнікаў Лукашенко падобна пабачыў падман і адразу пачаў хваліцца, як ён здабывае сапраўдную інфармацыю пра падзеі ў краіне. У гэтым кіраўніку Беларусі дапамагаюць кіраўнік дзяржкантролю Васіль Герасімаў і старшыня КДБ Іван Церцель. Маўляў, праз гэта яму немагчыма задурыць паказухай галаву. Але ж падобна, што сітуацыя ў краіне настолькі незайздросная, што Лукашенку стала кепска нават ад інфармацыі, якая прайшла праз прызму генералаў. Я уже говорил, несмотря на долгий промежуток времени, что я работаю у вас президентом, я не забронзовел. И для меня ничего не стоит Василию Николаевичу сказать: слушай, я тебя попрошу вместе с Комитетом госбезопасности, дай мне ситуацию, чем дышит народ. Но не то, что там в тиктоках квокаются и токаются. Это я с помощниками прочитаю. А то, что не слышно, не видно, у них специальные методы. И когда он мне доложил вот эту на нескольких страницах, отдельно взяли, мне стало плохо вообще. Я увидел, Александр Михайлович, ужаснейшую ситуацию в Витебской области. Ужасная безответственность снизу доверху. Ды і ўвогуле, Лукашенко ў Віцебску абраў звыклую для сябе тактыку. Рабіць выгляд, што гэта нібыта не ён кіруе Беларусю апошнія 30 гадоў, а ва ўсіх бедах вінаватыя кепскія чыноўнікі, якія не хочуць працаваць. Прымусіць іх нешта рабіць можа толькі турма. Па-добраму ж у Лукашэнкі чамусьці не выходзіць. От страху, когда требуешь и прочее, а не дай бог, где-то побудет в местах не столь отдаленных, золотой человек. Золотой человек, поверьте, я вот наблюдаю за этим, только и знаю. Один пришел, попросил того отпусти, он будет там работать, третий, пятый, горы сворачивает. Все могут. Но почему вы не делаете это в спокойном режиме? Вы думаете, у меня это мимо проходит, вот поругался, пошумел, там покричал, даже матерных пару слов кому-то сказал, и все так прошло. Да нет. Я очень эмоциональный, восприимчивый человек, и мне хотелось бы с вами работать по-хорошему.
Но с вами невозможно работать по-хорошему, когда ты видишь, что происходит. Але ж у нейкі момант Лукашенко падобна зразумеў, што моцна рызыкуе ў сваіх пагрозах масавых пасадак і згадаў, што абавязаны чыноўнікам, бо ў 2020 годзе яны яму не здрадзілі, але ж усё роўна нічога добрага іх не чакае. Я сделаю все, чтобы заставить вас работать. Отговорок, ссылок на что-то не принимаются. Я, конечно, помню, что мы с вами победили на прошлых президентских выборах, показав всему миру, что мы здесь хозяева. Но только если вы думаете, что в связи с этим, а вы играли, наверное, решающую роль в этом, в связи с этим я буду вам чем-то обязан, а я вам обязан, но круговой поруки, ребята, не будет. Потому что нас проклянут потом наши дети и наши внуки. У выніку ён заявіў, што краіна магла б спакойна пражыць і без Віцебскай вобласці, але раз рэгіён належыць Беларусі, а не Расіі, Латвіі ці Літве, то ён яго будзе ратаваць і прымушаць чыноўнікаў варушыцца. Вы не знаете технологии содержания скота? Вы не знаете технологии возделывания растеневодческой продукции? Какие технологии вы не знаете, которые я от вас требую? Вы все знаете, вы все умеете. Вы просто безответственные люди. Понимаете меня, как хотите. Губернатару Александру Суботіну Лукашенко даў час до 7 лістапада. За 2 тыдні ён павінен вырашыць праблему з бураломам у лясах і завесці яго на Віцебск дрэў. Калі не атрымаецца, то чыноўніку з падначаленымі прыгразілі турмой. У канцы нарады Лукашенко увогуле заявіў, што падазрае саботаж і тое, што кіраўніцтва вобласці страціла рычагі кіравання рэгіёнам. І гэтыя працэсы, на яго думку, патрабуюць тэрміновага ўмяшальніцтва звонку, аж да сілавых структур. Падобна, што самае цікавае на Віцебшчыне толькі пачынаецца. Раптоўныя праблемы Святланы Ціханаўскай. Праз сітуацыю з забяспечэннем аховы ёй давялося адмяніць замежны візіт. У лідаркі беларускіх дэмакратычных сіл была запланаваная паездка ў Арменію на пасяджэнне парламенцкай асамблеі Еўранэст. Аднак яе давялося адмяніць, бо Літва адмовіла Ціханаўскай у асабістай ахове за мяжой. Як паведаміў яе дарадца Дзяніс Кучынскі, у офісе спадзяваліся, што для паездкі ў краіну з высокім узроўнем рызыкі будзе зробленае выключэнне, але ж гэтага не адбылося. Таму Святлане Ціханаўскай давялося прыняць няпростае рашэнне і адмяніць візіт у Ерэван. У чацвер вечарам у Дзяржынскім і Стаўбцоўскім раёне здарыўся блэкаут. Некалькі тысяч чалавек засталіся без святла. Праз аварыю на падстанцыях электраэнергія знікла ў 197 населеных пунктах, у тым ліку і райцэнтры. Для аднаўлення падачы былі задзейнічаныя 6 рамонтных і аператыўных брыгад. Святло ў пацярпелы рэгіён вярнулася толькі каля 1 гадзіны ночы. Міліцыя пачынае эксперымент. У Мінскай вобласці ўводзіцца новая цэнтралізаваная сістэма прыёму званкоў на нумар 102. Раней, калі чалавек тэлефанаваў у міліцыю, званок прымала мясцовая дзяжурная часць. Цяпер жа званок будзе паступаць у рэгіянальны цэнтр, і яго работнікі пасля апытання ў онлайн-рэжыме будуць перадаваць звесткі ў патрэбны раён. Новаўвядзенне мае значна знізіць нагрузку на мясцовых міліцыянераў, якія акрамя апрацоўкі паведамленняў выконваюць шмат іншых задач. На першым этапе эксперымент ахопіць сталічны рэгіён, а ў будучыні да яго плануюць падключыць буйныя гарады кшталту Барысава, Маладзечна і Салігорска. Таксама разам з цэнтрам 102 міліцыя рэалізуе яшчэ адзін пілотны праект. Гэта бот у тэлеграме для паведамленняў ад жыхароў. Ён дазваляе нібыта ананімна звярнуцца ў міліцыю і даслаць тэкставае альбо галасавое паведамленне. За час працы бота ў яго ўжо звярнуліся некалькі соцень чалавек, пераважна з нагоды парушэнняў па лініі ДАІ. Удзел у конкурсе скандальнага блогера абярнуўся праблемамі. Аднаго Мінчука адправілі на суткі, а другога чакае суд па крымінальнай справе. На гэтым тыдні мы расказвалі пра тое, як папулярны блогер Мэлстрой прапанаваў падпісчыкам здымаць ролікі з рэкламай сваёй платформы, паабяцаўшы за самыя цікавыя варыянты кватэры і грошы. Прапаганда абазвала гэта экстрэмізмам, а ў мінскай міліцыі паабяцалі затрымліваць і караць удзельнікаў флэшмоба. У выніку сілавікі сваё слова стрымалі. Адзін Мінчук бегаў у трусах па вуліцы, а пасля скокнуў у ваду. Замест грошай ад Мэлстроя ён атрымаў адміністратыўку за хуліганства, а суд Фрунзенскага раёна прысудзіў яму 10 сутак арышту. Другі хлопец пайшоў яшчэ далей і цалкам голым выбег на сталічны праспект пераможцаў. Яго перформанс міліцыя ацаніла крымінальнай справай і здымкай пакаяльнага відэа.
3 удзельніц дваровага чата адправілі ў калонію і аштрафавалі. Стала вядома пра прысуд мінчанкам, якія летась трапілі пад аблаву сілавікоў. Марына Петражыцкая, Настасья Секірыцкая і Настасья Гарчакова атрымалі абвінавачанне ва ўдзеле ў экстрэміскім фарміраванні. У выніку ім прысудзілі па 2 гады калоніі і 8 сотень базавых велічын штрафу, а гэта звыш 33 тысяч беларускіх рублёў. Марыне Петражыцкай 62 гады і 40 гадоў яна выкладала матэматыку ў школе і да звальнення за палітыку працавала завучам у 34-й гімназіі Мінска. У Настасьі Секірыцкай і яе цёзкі Гарчаковай на волі засталіся 2 дзяцей. У Беларусі другі месяц запар падае сярэдні заробак. Намінальная налічаная сярэдняя зарплата ў верасні склала 2746 рублёў да сплаты падаткаў. У параўнанні са жніўнем гэтая лічба знізілася на 16 рублёў. І яна змяншаецца другі месяц запар. Усяго зніжэнне сярэдняй зарплаты за гэты перыяд склала крыху менш за 26 рублёў. На першы погляд гэта лічба неістотная, але яна можа сведчыць пра пагаршэнне беларускай эканомікі, якое пачынае адбівацца на простых грамадзянах. Тым не менш, Белстат паведамляе, што ў рэальным выражэнні з папраўкай на інфляцыю рэальная сярэдняя зарплата ў Беларусі вырасла за год на 8,6%. Традыцыйна больш за ўсіх зарабляюць у Мінску. Там сярэдняя зарплата склала 3620 рублёў, павялічыўшыся за месяц на 23 рублі. Найменшыя заробкі на Віцебшчыне. Там у сярэднім атрымліваюць 2299 рублёў бруднымі. Самымі багатымі з'яўляюцца работнікі пасажырскага паветранага транспарту. Яны апярэджваюць айцішнікаў і сваіх калег па грузавым авіятранспарце з паказчыкам 7626 рублёў. А вось самыя нізкія заробкі ў работнікаў цырульняў ды салонаў прыгажосці, усяго 1490 рублёў. Далей ідуць супрацоўнікі музеяў, бібліятэк і архіваў, а на 3-м месцы антырэйтынгу сацыяльныя работнікі. Дзікуха адбылася ў Слуцку. Там навучэнец адной з адукацыйных устаноў здзекваўся са свайго суседа, страляў у яго пластыкавымі кулямі і здымаў усё гэта на тэлефон. Перад гэтым навучальным годам да трэцякурсніка пацялілі 16гадовага навічка. Вельмі хутка падлетак стаў аб'ектам моцнай непрыязні з боку старэйшага суседа. І ўжо ў першых чыслах верасня ён прыйшоў з аднагрупнікам у свой пакой, каб расправіцца з ненавісным першакурснікам. Яго павалілі на ложак, скавалі рукі металічнымі наручнікамі і абматалі галаву і застужкай. Пасля старэйшы хлопец надзеў баксёрскія пальчаткі і пачаў біць ахвяру, а яго сябар усё гэта здымаў на камеру. Але ж гэта быў яшчэ не канец, бо далей старшакурснік дастаў пісталет, падобны да пнеўматычнага, і двойчы стрэліў падлетку ў калена пластыкавымі шарыкамі. Здзекі спыніліся толькі калі ў пакой нехта пагрукаў. Пасля гэтага ахвяры сталі пагражаць, што калі ён камусьці нешта раскажа, то стане вядомым як стукач. Здзекі, відаць, так бы і працягваліся, калі б навучэнцы не вырашылі імі пахваліцца і не даслалі відэа ў студэнцкі чат. Там яго пабачыў стараста паверха, які неадкладна запатрабаваў ад крыўдзіцеля аддаць яму ўсе прадметы, што фігуравалі ў роліку. У выніку пра падзеі ў інтэрнаце даведаліся ў міліцыі. Сілавікі завялі крымінальную справу па артыкуле катавання заведама непаўналетняга. Па ім навучэнцу пагражае ад 1 да 5 гадоў калоніі. Жыхар Бераставіцкага раёна выкапаў бульбу, але не стаў яе збіраць. І за яго гэта зрабілі злодзеі. У канцы верасня 53гадовы мужчына разам з сям'ёй займаўся традыцыйнымі сельскагаспадарчымі працамі. Пасля таго, як трактар узараў зямлю, гаспадар вырашыў не збіраць ураджай адразу, а пакінуў усё на заўтра. Аднак, прыехаўшы раніцай на поле, мужчына ўжо не пабачыў там бульбы. Усяго невядомыя злодзеі скралі каля 830 кілаграмаў гародніны. Сілавікі завялі крымінальную справу і пачалі пошук датычных да крадзяжу, але ж за месяц міліцэйская праверка так і не дала плёну. Маладога беларуса прызналі самым высокім футбалістам у свеце. 19гадовы Канстанцін Вератынскі гуляе за другую каманду мазырскай Славіі. У яго яшчэ няма вялікіх дасягненняў, аднак цяпер пра яго падобна даведаюцца ва ўсім свеце. Бо ўся справа ў тым, што рост Вератынскага складае 2 метры 10 сантыметраў, што робіць яго самым высокім дзейным футбалістам у свеце. Раней у інтэрв'ю хлопец расказваў, што яму даводзіцца з Еўропы замаўляць абутак 49-га памеру, а ў крамах адзення самай вялікай праблемай з'яўляецца пошук штаноў. Вось такія навіны пятніцы. Нагадаем, што ў нядзелю на нашым канале выйдзе чарговы цікавы сюжэт, таму падпісывайцеся, каб нічога не прапусціць, стаўце лайкі альбо дызлайкі і выказвайце заўвагі ў каментарах. І, канешне, чытайце нашу Ніву, глядзіце нашу Ніву і любіце Беларусь. Да сустрэчы ў нядзелю.